вітанне, мы тут, спадзяюся, вы з намі, а значыцца, прыспеў час распачаць новую вандроўку. Куды даведаецеся, калі застанецеся побач. А пакуль рушым наперад у мінулае. Ой, капуста, ой, рассада, чарнявая девчиночка мне досада, чарнявая девчиночка мне досада, я не пил бы, не ел бы, да чарнявая девчиночка. Вось мы прыехалі вёска Перхавічы Баранавіцкага района. Тут мы завітаем на Заручыны, а я абяцаю даведацца штосьці цікавае з гісторыі паселішча. Полетел бы, да и не мушу, приковала чернявая сердца душу, приковала чернявая сердца душу, сердца душу приковала, сама вышла за ворота, да испытала, сама вышла за ворота, да испытала, чи ты пьян был, чи ты упился, что такую непригожую любился, что такую непригожую любился. Я и не пьян был, я и не упился, я в девочка ревочи улюбился, я в девочка ревочи улюбился. Полетел бы, да и не мушу, полетел. Виталя, привет! Привет, Артем, привет, дружище. Сразу хочу сказать, обалденная аранжировка. Угаданы все тонкие нотки нашего скромного ансамбля «Дрозды». Вот этот баянчик с духовой пачкой, то, что надо. Все для тебя, родной. Браво, спасибо. Слушай, Артемыч, давай будем работать, давай и начнем с первого куплета. Вот несколько раз первый куплет попоем. Пока не получится, мы поймем, что у нас получилось, пойдем дальше. Все верно. Угу, давай. Опа! Ага, пропустил уже, давай еще раз. Праз пэўны час пасля фальклорнага падарожжа па Баранавіцкім раёне мы сустракаемся ў мінскай студыі. Будзем сачыць за акалічнасцямі нашай вандроўкі, назіраць за заручынамі ў Перхавічах і, натуральна, ствараць новае вакальна-музычнае аздабленне для народнай песні. За апошні працэс сёння ў адказе наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і, як кажуць, фронтмен гурта «Дрозды» Віталь Карпанаў. Віталь Карпанаў, музыкант, шоумен, вядучы, скончыў Беларускую дзяржаўную акадэмію музыкі. У 2006-м стварыў гурт «Дрозды», лідарам і салістам якога нязменна з'яўляецца. У складзе калектыву браў удзел у нацыянальным адборы конкурсу «Еўрабачання», а таксама ў іншых айчынных і міжнародных фестывалях і конкурсах. І адкуль гэта такія людзі да нас зайшлі, га? Можа, вы так зайшлі, ішлі б сабе да ішлі б? Ці вам што трэба тут? Пришли мы до вас у хату, хорошую вестку и богатую принесли. А пришли мы усею роднёю, каб стали вы для нас одной семьёю. Вот, сваты, батька-маці, просим наш хлеб принять. Мы ваш хлеб берем, а вас гости дорогие, купцы богатые, не горбатые, запрашаем на другие замовины. Калі ласка, госцікі даражэнькія, прайходзьце на другія замовіны, на заручыны. Батька едзе по лучыну, а сын едзе по дзяўчыну. Соловей у саду тёк да тёк, соловеюшка, лычка чинды, чиры чинды, клелычка, рычинда, лычка тюмбу, тютюрумбу, брала воду шамайда. Питается батька у сына, что каштує та дзяўчына. Соловей у саду тёк да тёк,
соловеюшка, личка чинди, чири, чинди, личка ричинда, личка цьомбу, тьотю рогу брала воду шамайда. Що коштує, треба даті, господиня буде у хаті, соловею садочок датьок. Соловеюшка, личка чинди, чири, чинди, личка ричинда, личка цьомбу, тьотю ромбу брала воду шамайда. Памятаеце, што гэтым разам мы ў вёсцы Перхавічы Баранавіцкага раёна. Па адной з версій назва ўтварылася ад прозвішча з асновай перхаць, то бок кашляць. Праўда, тутэйшыя жыхары не памятаюць аніводнага чалавека з гэткім прозвішчам, таму мяркуецца яшчэ, што назвай паслужыла найбольш распаўсюджанае тут прозвішча Пархановіч. Тым больш, што спярша вёска называлася Пархавічы. Да нядаўняга часу захоўвалася шыльда на польскай мове, дзе значылася, што ад Пархавічаў да Іванкавічаў 2 кіламетры. Наш молодый сокол Сярошка сустрэў маладую голубку Кацярынку. Маладыя, як кветачкі адной ветачкі. Непраўдзівая каліна казала, цвісці не буду, белага цвету не пушчу, буйных ягадак не ўзражу. А прыйшла пара, зацвіла, белага цвету пусціла, буйныя ягадкі ўзрадзіла. Непраўдзівая Кацярына казала, замуж не пайду, белага цвету не пушчу, а прыйшла пара, пайшла, белага цвету пусціла, буйныя ягадкі ўзрадзіла. Разыдзіцеся, шэрыя хмаркі, выйдзі сонейка на неба, паглядзі на нашу Кацярынку, дай ёй долечкі, дай ёй шчасцейка. Запрашаю бацькоў на заручыны, дзяцей благаславіце, да ў Бога шчасця долі папрасіце. Ваша дачка заручоная, як ружа, хутка будзе мець добрага мужа. Калі ласка, бацькі, благаславіце дзяцей. Дачушка, благословляю цябе на шчасце долю, каб хватала цябе хлеба, солі. Жадаю здароўя, добрага чалавека, каб век быў доўгі і розум добры, у добры шлях. Дорогі синок, благословляю цябе на сям'ю і на згоду ў каханні. Няхай табе шчасціць усё твоё доўгае жыццё. Добры шлях. Благословляй. Благословляй. Паважаныя бацькі, займіце, калі ласка, месца за прыбраным сталом. Як кажуць, прыйшла пара пагаманіць пра вяселля. Сядьце радком, ды пагаварыце ладком. Кацярынка, калі ласка, пачаслуй бацькоў, бо ты сама ты каравай пякла. Як поеду сваты, заручу дзяўчыну. Як поеду сваты, заручу дзяўчыну, прывязу дадому, як з луга каліну. Прывязу дадому, пасаджу ў куточку, прывязу дадому, пасаджу ў куточку, приглядайся, маці, як на родну дочку. Что-то за гадзіна, что-то за лихая, что-то за гадзіна, что-то за лихая, что чужое дитя найраднейшим стало. Там я табе гроші, коня вараного, дам я табе гроші, коня вараного, одвяжися сина майго молодого.
Робім невялічкі перапынак у нашай вандроўнай справаздачы. Варта зазначыць, што ў адрозненні, напрыклад, ад сватаўства, заручаны былі вельмі адказнай справай. Пасля іх адмовіцца ад вяселля лічылася вялікай ганьбай. На віноўнікаў нават накладаліся штрафныя санкцыі на карысць пацярпеламу боку. У нашай жа студыі ў згодзе працуюць аранжыроўшчык Артём Кондратюк і саліст гурта «Дразды» Віталь Карпанаў. Да іх на хвілінку і завітаем. Полетел бы, дай мне мужу. Приковала чернявая сердце душу, приковала чернявая сердце душу. Все хорошо, не переигрывай. Да ты до такой степени уже переигрываешь, что... По-любому, лучше переиграть, чем не доиграть. Ты просто за 2 дубля выдохнешься, не? Нет, это так, ну просто мне вот жена говорит, Виталий, ну лучше переиграть, чем как бы не доиграть, вот, ну. Да. Лучше не доесть, чем не доспать, да? Просто, понимаешь, как бы всегда должна быть четкая в нашем ансамбле основа. Основа, фундамент. Давай! І нешта ў горлі таранчыць, мусіць трэба прамачыць. Нешта бацька наш не шавеліць. А чаму ж не можу готова сіляка вже і квас той скіс? Ну, ну я погляжу. Нашого домашнього кваску смачний. Мог бы уже на зарученной дочке крамбамбульки нам налить. Ну что ж, а что он с дрожжами? А сваху помянули. Не, давайте, наливайте. Я погляджу, ці добрий гэты квас. Зараз я паспрабую. Пасля квасу песня пойдзе весялей. Ой, як добра пайшоў. Як брахня па сяле. Добра. Пою полі над ралёю, ою полі над ралёю, вораны лятаюць, маладую дзяўчыначку, маладую дзяўчыначку да шлюбу ўбіраюць, вьюць вянок над галавою, вьюць вянок над галавою, жартамі смяюцца, маладое дзяўчыначкі, маладое дзяўчыначкі, як бок слёзы льюцца. А я працягваю знаёміць вас з гісторыяй вёскі Перхавічы Баранавіцкага раёна. Дакладны час яе ўзнікнення невядомы, але першыя пісьмовыя звесткі тычацца 1599 года. Тады паселішча ўваходзіла ў склад маёнтка Люшнёва, якім валодалі сапегі. Менавіта ў тым годзе адзін з сапегаў выкупіў землі з вёскамі Пархавічы, Іванкавічы, Серабрышчы, Звераўшчына у ранейшага ўладальніка. З гадамі вёска расла і нават была падзелена на 2 канцы. Казённы, у якім падаткі плацілі ў казну, і панскі плацілі адпаведна пану. Нават на вячоркі збіраліся ў розных канцах, а хлопцы бралі дзяўчат замуж толькі са свайго канца. В нашым пакоі стаяць кросны. А ў кросенцах, як і па дарозе жыцця, ёсць аснова, па якой чалавек будуе сваё жыццё. Па ёй бегае чоўнік. Нітачка да нітачкі ствараць вельмі прыгожае палатно. Таму зараз я прапаную нашай маладой заткаць першааснову сваёй сям'і. Калі ласка, даражэнькая Кацярынка, паспрабуй. Ёсць у мяне чорны бровы, Шейка, рыя вочы, што ж ты мяне, мой миленький, любіць не хочаш? Што ж ты мяне, мой миленький, любіць не хочаш?
Вернемся з Перхавіча ў Мінск. Дарэчы, заручыны заўжды ладзіліся ў хаце нявесты. Прыходзіла багата сваякоў, якія мусілі стаць сведкамі дасягнутай дамовы. Падчас урачыстага абраду вырашаліся і даволі фармальныя, але істотныя справы. Вызначыць дзень вяселля, колькасць гасцей з таго і другога боку, сваякоў, якіх варта адорваць, агаварыць колькасць і склад пасагу і многае іншае. Вернемся на заручыны адразу пасля таго, як зазірнем у студыю да Артёма Кандрацюка і Віталя Карпанова. Полетел бы, ды не мушу, приковала чернявая сердце душу, Приковала чернявая сердце душу. Сейчас было лучше. Было лучше, да? Да, точнее было. Ну все, сейчас мы вообще так сделаем точно. Просто бабушки обалдеют. Вот когда услышат, типа, они скажут: ничего себе, Виталий, как точно повторил, не нас. Ё-моё. Да, скажут: ё-моё, типа, чики-брыки, чики-брык. Сердце душу приковала. Сама вышла за вороты, диспитала. Сама вышла за вороты, диспитала. Стоп. Вот это в основном. Ну что? Хорошо. Можно сказать, записали первый. Блин, реально, мы реально хорошо двигаемся. Мы, если так дальше пойдет, мы запишем антологию. А что такое антология, ты знаешь? Я знаю антология, трилогия и тавтология. Коли хлеб на столе, то и стол про стол. А коли хлеба не кружки, то не стол, а голые дужки. Тому зараз пропонуем молодому нашему змолоть зерно на перший свой каравай. Коли ласка, приход до нашей мельницы, будешь молоть, Кацаринка, да поможи. На узгорку за селом Под зеленым дубом развіталася казачка з хлопцем чорночубим. Гойда да гойда да гойда, гойда да гойда да гойда, развіталася казачка з хлопцем чорночубим. Свайго хлопца на Кавказ я напроважала, вороного на ходом коня обнимала. А мы по-ранейшаму Перхавіча, дзе распавядаюць легенду пра мясцовую рэчку Іса, якая ў свой час была шырокай і паўнаводнай. Спыніўся неяк тут, на беразе Ісы, цыганскі табар. Усе былі занятыя сваімі справамі і не заўважылі, як трохгадовая дзяўчынка пайшла на рэчку, паслізнулася, звалілася ў ваду і патанула. Цыганка маці ў роспачы ўпала на калені і пракляла раку. Яна высохла, зрабілася дробнай і плыткай. Зараз рэчка месцамі нагадвае ручай, які ў пэўных месцах можна перайсці ці нават пераступіць. Не хвалюйся, не тужи, не скучай, Маруся. Ой, не плачь, моя кохана, хутка я вернуся. Гойда да гойда да гойда, гойда да гойда да гойда. Ты не плачь, моя кохана, хутка я вернуся. На узгорку за селом под зеленым дубом развіталася казачка з хлопцем чорночубим. Ну что, Кацаринка, хопить? Ну, каже господиня, що хопить. Ну, значиться, хопить. І опять же потім каравай пригожий да смачний. Ну, ось і видать, що наші молодые будуть і одетые, і наетые. А я ж не пьян был, да не упился. Я у девочек в очи улюбился. Ну что? Ну, отлично. Просто вот
Просто чувствуешь, когда идет от фонограммы столько энергетики, от фольклорных вот этих мотивчиков, и тогда любой артист раскрывается. Он просто как бы вот он отдает, он просто отдает. Я отдаю сейчас. Вот берите, да. Золотые слова. Берите, да. Может, вам, конечно, и не надо, но берите. Итак, сушите свои мокрые кроссы, поливайте незабудки. Мы поем песню. Не о модных вещах поем мы, а о тех, что встречаем каждый день. Поем про урожай любви. Урожай любви, назовем этот трек так. Ой, да ой, капуста, ой, да ой, рассада. Чарнявая дзяўчыначка, мне досада. Вось так плённа і ў радасць мы бавілі час гэтым разам. Завершыліся заручыны ў Перхавічах Баранавіцкага раёна. На фінальнай стадыі працэс трансфармацыі народнай песні. Засталося толькі ацаніць «Ой, капуста, ой, рассада» ў выкананні лідара гурта «Дразды» Віталя Карпанова і прызначыць наступную сустрэчу. Яна будзе святочнай. Зладзім каляды ў Поразаве Свіслацкага раёна. Завітвайце, без вас свята не свята. Чакаю. О, светомузыка заиграла. Клуб открыли. Давай! Камон! Девки будут? Полетел бы, да и не мушу. Приковала чернявая сердце душу. Приковала чернявая сердце душу. Сердце душу приковала. Сама вышла за вороты, ты спытала. Сама вышла за вороты, ты спытала. Ой, да ой, капуста, ой, да ой, рассада. Чарнявая дзяўчыначка, мне досада. Ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы. Да чарнявая дзяўчыны полетел бы. Эй, ой! Что в такую непригожую любился, что в такую непригожую любился. А я не пьян был, ты не упился. Я в девочек короче улюбился. Я в девочек короче улюбился. Ой, да ой, капуста, ой, да ой, рассада. Чарнявая дзяўчыначка, мне досада. Ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы. Да чарнявая дзяўчыны полетел бы. Соло! Куп, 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 та-ля-ра! Куп, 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 камон, куп, еще давай! Куп, чо, давай, лупани на баяне! Чо. Ой, да ой, капуста, ой, да ой, рассада. Чарнявая дзяўчыначка, мне досада. Ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы. Да чарнявая дзяўчыны полетел бы. Ой, да ой, капуста, ой, да ой, рассада. Чарнявая дзяўчыначка, мне досада. Ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы. Да чарнявой да дзяўчыны полетел бы. Девочки танцуют, хлопчики плачут. Ну як я табе быў?